Верш Івана Ламашкевича «Свіслач, рака і горад». Паміж бяроз рачулачка бяжыць, спяшае з бацькам Неманам сустрэцца. Па берагах наш гарадок стаіць, рака і горад Свіслаччу завецца. Непадалёку Белавеж шуміць, там, дзе зубры гуляюць на свабодзе. І добра там у краі гэтым жыць, з прыродаю і з лёсам мы ў згодзе. Дзе б ты ні быў, вяртайся зноў сюды. Тут родна ўсё, сэрцу дарагое. Тут сцежкі берагуць бацькоў сляды, а сонейка ласкавае якое. Мяняюцца часы, гады бягуць, жыццё імчыць наперад за салодай. Старэем мы, гады сваё бяруць, а Свіслач маладзее з кожным годам. Плыве над Свіслачу вясновы пах, надзеяй, верай сэрца напаўняе. Хай салавей пяе ў тваіх садах, жыві ў шчасці, Свіслач маладая.